Не ведаю, як вы, але калі я адкрываю нейкае відэа, то заўсёды стаўлю падабайку. А калі паглядзеў ужо больш за 5 хвілінаў, то абавязкова падпісваюся. Я магу пачакаць, але лепей пачнем. Burns bright, I'm fighting to reach it, but the higher, that I fly, I'm falling to pieces aside. І так, на апошнім стрымы, які быў на мінулым тыдні, мы зрабілі вельмі шмат у дачыненні да адгалінаванняў нашага сюжэту. Таму памятаеце, я спадзяюся, што ў нас ёсць такі паплечнік, як Масака Адачы, як Ішыкава, ці былі яшчэ саламяныя капелюшы, але пасля бойкі з Рюзу яны адпалі самі сабою, то халера з ім крацей. Мы на стрымы зрабілі цалкам галіну Масаку Адачы, вось, і амаль скончылі Ішыкава. Тамоі знайшлі, ну, крацей, паглядзелі на гэта ўсё, скончым калі-небудзь яшчэ. Але на гэтым відэа мы не пачнем, мы працягнем нашу асноўную сюжэтную лінію. А для гэтага нам трэба перамясціцца вось адсюль. Бачыце, які кавалак выспы вялікі, колькі яшчэ можна тут чаго рабіць. То мы перанесемся сюды, у Касл Канеда, у замак Канеда і калі што, нагадаю, наш хан заняў замак Шымура. І нам трэба будзе яго адваяваць як-ніяк. То бок, што мы робім? Канешне, мы перамяшчаемся. Вось ён, наш замак яшчэ. Вогнішча тут раскладзенае, добра. З якога мы боку, калі што, мы з гэтага. Нам трэба на поўнач. А гэта што у нас за цікавостачка такая? Нейкая лакацыя? Конь, давай паглядзім. Калі што, проста выражам гэты момант. Акашима Бамбу Страйк. Нейкі падарунак. Все, зразумеў, успомнил. Так, ЛБ гэта, ага. Вось так. Так, раз, два, три, раз. Тут слово, окей. Раз, два, три, раз. Не поспел. Раз, два, три, раз. Не поспел. Хуткости не хапаем. Раз, два, три, раз. То же самое. Так, раз, два, три, раз. Не тое. Раз, два, три, раз. Знову не тое. Раз, два, три, раз. Ёсть. Поспел. Хей-бой. Так, конь. Ну, нарешті, ось он. My lord, don't go into the forest of Kashine. They're haunted by angry spirits. Dead samurai, eager to spill blood. We're in the middle of a war. I doubt spirits are the cause of this. People go into the woods and never come out. Mongol and Japanese alike. The bodies that turn up have all been killed by samurai blades. Blades are Якісь ці needed by самураї men, там сидять not spirits. у гэтай багні. I'll look into this. Не багна там, хіба што лес нейкі быў. Будем мець на увазе. Не, птушечка, ты ляціш па сваіх там справах, я еду па сваіх. Гэта скалы? Так, гэта скалы. Чамусьці падалася, што гэта муры. Что за мясціні такія?
все покрытое туманом. Колькі там яшчэ ехаць? Да халеры яшчэ ехаць. Quickly, Sora! Send your best warrior! Гэта варожыя кланы? А не, гэта монголы. Нема ніяких секретних документів тут. В этих шатрах. Иди сюда, конь. Мы туда хоть едем? Трошки левее. Что такое? О, орлы. Banana in the sky. They were all left nearby enemies. 400 метрів, добре. Скільки то тих этих монголов пролезеш ти? Draw your blades! О, мы уже близенько. What's happening here? Mongol yurt. This color. I don't recognize the tribe. Може, гэта монголи, а не нейкий род. Some kind of restraint on her. She bit her tongue off. Bled to death. What did these people endure? Что спробует дознаться. I can help. What's wrong? Hurry! They're coming through the window! Run! That's over now. You're here with me. No. Their minds are lost in 1,000 hells. Who did this? Зараз дізнаємося. Mongol tracks. What did they do to these people? Get it off me! А як ти дізнався, що гэта монголи? See it! Они ніхто інший. Там написано Mongolian.
Что, шатер? Looks like an altar for some kind of Mongol ceremony. Samurai! Да что ты там кричишь? The Давай. eagle calls to you! Орел меня кличе. Бойко. Шаманы. In the trance to steer the spirits of their allies, allowing them to attack relentlessly. Окей. He's chanting, filling them with bloodlust. Сюда ходи. More of them. Мне падалося, што гэты свістулька, якую вы чулі, гэта паравоз. Дзе ты? Что? When stances effective spearman. РТ и Ё. Да окей, давай, убирай. Но... Ты что робишь, а? Bastards. You Не won't torment кажи, anyone else. сволочи. I need to find out who these invaders are. Не кажи, ты яшчэ сволочи. Попили крови. Tell me what you did to these people. They heard the call of the eagle. The eagle. Is he your leader? She will lead the eagle tribe to your shores, with all of Iki Island at her back. They came from Iki Island. Iki Island. Это где? Это монгольская ці не? Яны прыйшлі з Iki Islanду. З выспы. А, глядзі, што ён як шаман. У ягонага бацькі такі самы шалом, як і на шамане быў з рагамі. May your death benefit all beings. О, як цікава. О, закручваецца. Нешта закручваецца, мне падабаецца. Юна? I came as soon as I heard. Those people. They're getting the help they need. But I don't know if they will recover. What happened to them? I'm not sure.
I haven't seen these Mongols before. They claim to follow someone called the Eagle. And they're planning an attack on Tsushima. Those people lost their minds. If the Eagle can do that to the whole island, She won't. how will you find her? One of our people mentioned Iki Island. It's full of raiders and criminals. They hate the samurai. I know. My father led the campaign to pacify them, and he died on that island. The samurai retreated after he fell. Now something monstrous has taken root on Iki Island. I have to go back. Ось яно што. Ага, то бок ягоны бацька, у яго была кампанія ваенная на гэтым востраве, ці на выспе, як каму заўгодна, і там ён і загінуў. Угу. У нас з'явіўся яшчэ одна выспа. Ікі. Выспа Ікі. Your boat's ready. Ага, спасибо. Дзякую вялікі табе, што мае лодкі нават гатовыя. Тут адзі гэтыя лодкі, халера веда. Давай яшчэ палутаемся. Карацей, калі хто не разумее, не зразумеў, што было, аб чым размаўлялі. Гэтыя хлопцы, які наляцелі ў сіняй адзежы, яны з Ікі выспы, з выспы Ікі, дзе яны практыкуюць нейкае шаманства. І нешта звяло з глузду нашых людзей. То бок, бачылі, так, што быў адзін там з'ехаўшы. Ці астатнія таксама, калі што з'ехаўшы. Вось. І таму, што ўсё паглядзелі. Давайте далей, што там у нас? Ага. Не, давайте працягваць. Давайте, сапраўды, поедзем на Ікі Айленд, на, прабачце, выспу Айленд, і скончым гэтую задачу. We sail on your command. Поехали, боже. Are you sure about this, Lord Sakai? Iki Island's no place for a samurai. Не пизди. Make for the Давай. northwestern shore. Near Fort Sakai. My father built it to last. If there's trouble on Iki, the locals may be sheltering there. I'll get you there as fast as I can, my lord. The sea's been angry ever since those Mongols arrived. Storms are especially fierce around Iki. Not surprising. The Eagle tribe is doing something horrible there. Whatever they're up to, they've angered the Kami. But don't worry. I've sailed through worse. Come, Sora. Давай, Сора, поехали за мной. Карацей, і што ж это за людзі такія? Там ёсць у іх некая лідарка, якую завуць Орлом. Арліца, няхай будзе Арліца. І яна плануе хіба што інвазію вось сюды, на гэтую выспу нашу. Шторм. Мы трапілі ў шторм. Sora! Курва, у меня уши выдирают от гэтых гукаў. Это мы выражем, нахуй нам надо. Так. Статок мы сгубили. Лодка потонула. А где мой конь? О, тут не один таки статок уже лежит. Поглядите направо, слева. Sora! Sora! О, это отлив. А, зрозумел. I hope you made it ashore. Спадзяецца, што ягоны конь дасягнуў ўсё ж такі берагу. Эй, хлопче, ну-ка збярыся. Ну вось, іншая справа. Джин, соплі убраць, фрызуру навесці, вусы збрыць.
Мы же воеры. Ёб Did I твою мать, make it? это что такое? Слухайте, это не ребры китов. Кто тут живет, алло? Looks like an old smuggling hideout. Ой, калі не памыляюся, у Японіі ж дасюль дазволена забіваць кітоў. Правда? То бок яны нават у сярэднявечча гэтым займаліся і Need to find a way out. не так, я нешта зрабіў, чакай. Ты хоць адскачыў. It worked. Выспа Ікі. Fort Sakai isn't far. I should see if anyone is sheltered there. Sora, I will find you. Maybe near the wreckage of our boat, Макака. if it washed ashore. Здається, мені треба туди піднятися, ні? Давайте поспробуємо. Давай. Мінай гэтыя хмызы. Все ў кветках. Цікаво, у Японіі сапраўды так. А гэта у нас будзе зусім іншая мапа, ну, з правага боку. Выспа Ікі. Ну давай хутчэй, ну, гэта зацягнута нейкая анімацыя. На што яна? Вось у нас там дзве кропкі інтарэсу. Тыц. Угу. Слухайте, даволі вялікая выспа. Ну, тут ёсць што рабіць. Даволі шмат. Так, тут у нас што? Згублены сябра, а тут... А вось тут акурат таки пра гэтую арліцу. Давайте все ж таки падымемся да той, на тую выспу, на тую гару. Паглядзі там, што з яе бачна-то хоць. Монголы ўжо тут. Тут ужо монголы. Угу. Ой, ну слухайте. Мне ж дают задачу, каб я з луком воевал. Ніяких луков. Собака. Ти чекай, я зараз до тебе прийду. Коні. Конечно, гэта все зарганізавана, вельмі цікава.
Гэты сабе там ходзіць недзе. Хто тут яшчэ? Я тут вызваляю, калі што-то не супраць. Где ты там? Мінус. Хто там бомбами кидається, ну? Чекай, зараз прийду, господи, що ти мені за веші кличеш тут, ну. Зараз подимусь і все буде. Ікі. Знайшли ніякі записи, ну. Де там наступне? О, тільки полонних тут. Железо. Тут було железо. Ви уявляєте собі? А де? Ага. Это стики бомбс, окей. А мне вельмі бракує железа, слухайте, мені воно паўсюль патрэбна. Там штосьці аж ножка. Штосьці, што там было? Смачна, не? Што ты там на вышцы сваёй стаіш? Зараз я зайду. Почекай. Паскуда, бляха. Сядзіць сабе зверху толькі падкідвае. Зноўку знайшоў железа. Ай-яй-яй-яй, як гэта добра. Адкуль у монголаў столькі железа? Там мне распавядзе, а? Так, бери зброю, пошли. О, нават сталь. Что? Тише! Нарешті. Давайте, хлопці, відбудовуйте блокпост.
Уявіть собі, який герой Джин Сакай. У одиночстві. У однорила, як кажуть. Увесь форт завалив. А? Герой. Давай. То занесло кудись мене. А, это куди я що мене занесло. Не, ну пригоже, слухайте, пригоже. Гэта факт. Там нешта ёсць, тут нешта ёсць, але гэта толькі, глядзіце, одна гора. Уся выспа гэта гора. Угу. Так, мне трэба ось сюди. Мне падаецца... Ой, чекай, там нешта справа, і тут пытальнікі. Не, давайте сюда, все ж таки, мы идем по сюжету. Конь есть? Коня нема. Когось іншого можна тут взяти. Have you seen him? The ghost of Iki? The ghost of what? The samurai phantom hunting bandits. Tall as a tree. Eyes of fire. People camped by Kimono Trail saw him just last night. If he's that impressive, I'd like to meet him. Ну, глядишь ты. У нас може бути поплечник на этой выспе. Правда? О, гляди, 3 коні стоїть. Хочу белого. Поехали. Где забойца? Под шеей, Джин. You're going to be all right. They took us captive, then killed him. Кого The имя old забили? man who took care of the monkeys. Старец Where did this некого? happen? The old camp overlooking Sarawiwa. They're rounding up all the animals there. Who knows for what? Find shelter. I'll look into it. Просто додаткова задача. My mother taught me to play the flute in a place like this. Так, ну-ка. О, My mother loved the deer, honored them. треба пограти на I'll play one флейте. of her songs for them. Давай. Воу. Крутий геймплей, мені подобається. Оленяша, здорово. И? My mother would sit us down by deer like these and have me recite poems from Kokinshu for them. I struggled. Whenever I faltered, she would pick up right where I left off. She knew it all by heart. О, это чарми. Добре. Так, побегли. Давай, 210 метров. До черту гэтых коней. Мы на пешке за это зробим все. Подається, там лазурная вода.
Ага, ти мені туди кличеш? А куди ти мені тягнеш? 장악 요루 진영. 이해를 돈 넣지. Hold still. Гэта 4 ці 5 вартаўнікоў было у одного селяніна. My neck. Твоя шия, што твоя Thank you so шия? much. I'm free to go? Thank you. Be careful up there. Ён тобі нічога не адпавядаў. На што ти йому дякуєш? Куди сюди туфа мені вела. Ну, это только посилки. А не, нечто есть. А, это только для этой броньки, якая вандровников тычется. Ну, птушка. Карацей, гэта птушки. Яны не варты уваги. Як по мне. Давай, джин. Давай. О. Все, бежим туди. Далеко ці не? Не, хіба що нам ось потрібно туди все ж таки на гэтую башню, вежу. Тут нечто такое, бачите. The boat that brought me here. Сюди. О, це наша лодка. Where are you, boy? The captain of my boat. I know those tracks. Sora survived. Сора хлопчик. Сора хлопчик. А я казав, що це такое. А веди себе як лошадь. Так, треба Where did you знайти. run to, boy? Треба знайти. Куди ти побіг? Мой бойовий конь, де ти? Управа, ага. You fell. Or rolled. I hope you're all right. Цікаво. Його що, ув'язнили? Ну, типу монголи знайшли ці ніякі, а тут місцеві люди. You there! Quiet. They'll hear you. Хто? Хто мене почує? The Eagle tribe is hunting us. А, The things they do to people's minds, it's awful. Calm down. We're alone here. When I heard them coming, I ran. Didn't see the snake till I was almost on it. You did a fine job killing it. Not me. A horse came charging out of nowhere, trampled it, and saved my life. The horse. Which way did he go? Up the hill, toward the Mongols. Thank you. If you find that horse, give him my thanks. ага. Домовились, селянин, домовились, так? Есть посилки? Нема. Побежали далее. Footprints. Mongol. They were surprised. Then gave chase. Стоп. Skull's broken. By a horse's kick. Сора надавав им трохи. That sound. They're close. Sora, he needs me. Давай. Чого стоять? 잡가이.
Я ж натискаю. Але ж ти жирний. Чого такі жирні? Тяжко завалить. Sora trampled them. Good work, boy. Ну ти ж його бачиш, ну посвісти. І він до тебе прийде. Sora! I'm here, boy. Давай, давай, Alright. успокойся. Успокойся уже. I thought I'd lost you. But I should have known you'd never give up. Remember that trick from before? Where you charged the Mongols? Let's try that again. To activate force charge and knock down groups of enemies. LB. Okay. It's good to have you back, boy. Help! Over here! Help me, please! Someone's in trouble. We need to help him. Ну давай. That's the last of them. That's twice you saved my life. Эх, это ты знов. Кутка ты поддался You're монголам. welcome. I meant him. But my thanks to both of you. А похлебала за Easy такое. now. Good work, boy. Чувак, Time to go. This island needs us. ён толькі пакланіўся і пайшоў сабе. Эй, добра, мы знайшлі свайго коня. Это добра. О, ёсць другі пункт. Ёсць другі пункт. Давайте яго страцім адразу. Бо там, ну там такое солодке. Ну, ты зразумела, ну не лезь. Ой, сюды і ў самы низ, глядзіце. То бок мы, калі адкланяемся і наносім удар, і мы забіваем. Як гэта будзе добра. Супер. Тое, што трэба. Тое, што я кажу, доктор прапісваў. Так, праглядзець. Добра. Усіх выратавалі, сябра знайшлі, а таму, што мы робім далей? Ну, канешне, вось сюды. Што ж тут яшчэ? Нам трэба ўлева, наверх. Як налево заехаць? Вось тут нейкі праход павінен быць. Чакай, кветачкі абавязкова. Што за вогнішча? Што гарыць?
Inhabt what Zipsegate built! Тише! Як, хлопці, віддихається вам тут? Відпочиваєте, так? Нормально. Нормально. Нікого не увязнили? Не увязнили. Побегли. Побегли пешки. Там уже некто кричит. Явскай! Дошо! Ушу, дошо! Steer clear of the old samurai fort. Де? А ну-ка еще что-нибудь You расповеди. come from Fort Sakai. Yes. The Mongols hold it. They drive captives mad. The screams make sleep impossible. You're safe now. Find shelter. Thank you, stranger. Что? Я лорд Сакай, алло. Які тобі невідомі? Він мені странником назвав. Ви розумієте? Джин, ти ніде не допрацював, ведаєш? Sakai. It still stands. It's fallen to the Mongols. Давайте поспробуємо не у лоб трошки ще по стелсі нечто зробити. А, халерейкбери. Не тримається. Тут нема проходу, тут нема проходу. Ось тут є нечто. Где гэты галопан? Эй! Джин! That shaman fuels their bloodlust. Ой. Нарешті. Самурай бургер де тоша! Да холера их тут. Придется попотеть. Самурай бургер де тоша! Что? Это была кат-сцена, те что, меня увязнили? Блять, ну тут... Краці, тут на не можемо перемогши, я ж ведаю эту вольну. Паскудство, я такое не люблю.
Орлица. Угу. Мои мечи на месте. А вот и Ридок. You. Are you the eagle? The scouts you sent to Tsushima. I killed them. Джин, ты ведаешь, что Khotun Khan маўклівасць is dead. гэта каштоўнасць? We defeated his army on Tsushima. Tomorrow, 1,000 samurai will join me on the shores of Iki. Surrender, and we will spare you. Your journey was hard. Drink. There are easier ways to kill me. I do not harm my guests. Што грыбы неякасныя? What did you give me? My sacred medicine. Save your strength. This is the easy part. You won't break me. You were broken long ago. I release your spirit to travel the underworld. Face the judgment of your ancestors. Jin, help me. May your death benefit all beings. Занадта часта гэта мы ўспамінаем. Юна? Сэнсі Юна. You know? I told you not to come. Lucky for you, I didn't listen. I borrowed the first ship I could find. What's wrong? What did they do to you? The Eagle Tribe's leader. She fed me some kind of poison. Let's find you a healer before they come back. My katana was here. Look around for the rest of your things. The Eagle and her Mongols. Where are they? I started a fire outside the compound. Drew them out to investigate. Нешта дзіўнае, што як гэта адбылося ўвогуле. All right, let's go. This way. After all these years, Fort Sakai is still here. You know this place. My father built it. Ah, of course. Is anyone on the island fighting back against the Mongols? None that I know of. Мне не падабаецца такая звязка. So you Алло, haven't як found гэта? allies? No. Iki Island resents Clan Sakai. А дзе каляровыя сны? together, Нас supposed. грибамі Because of your атруцілі. Што? Give me І a hand, проста this Юна... gate. Юна нас выратуе ўсё на гэтым. When will the Сапраўды other так samurai проста. get here? Other samurai? I didn't tell anyone. Not even Lord Shimura. Адкуль столькі орлоў Was your тут father летае? killed at this fort? No. We were ambushed in the canyons. So you were there with him. This way. Where to? There's a ravine across the yard. We can escape that way. Interesting. I'll follow you. Хто тут? Дзе тут? Што? Падалося нам туди? Losing your father in an ambush. I can't imagine how painful that was. Sometimes I can't either. У фортеці нікого не засталося. Як гэта? Try climbing down. Гульня, ну сапраўды...
Няхай гэта будзе нейкае адгалінаванне, можна так? Каб гэта вось мне толькі падалося, і ўсё гэта галюны. What do you see? О! Вось гэта тон. Why didn't you help me? Чаму ты мне не дапамог? Father? Ай, бацька, You let him kill me. ты дазволіў wanted to save ім you. забіць мяне. Я хацеў цябе выратаваць. You saw your father die. Ты бачыў, як памёр твой Something's бацька. wrong. Штосьці не так. You Эй, poisoned me. ты атруціла мяне. To open your mind, Каб ты адкрыў these свой розум, visions are just the beginning. гэтыя візіі Without толькі my пачатак. help, the fear and pain will overwhelm you. Без маёй Let me дапамогі guide you through the horror. жах Purge the guilt from your spirit. цябе Make пераканае. you whole again. Just as I have done for all my shamans. Then we will tame this island and finish what your father started. Help me defeat the raiders of Iki Island. Avenge your father's death. No. Jill. Хто гэта нас паклікаў? А цётахна такая прикольная. Запудрила нам голову. І кажа, дапамажы мне перамагчы ўсіх рэйдераў, якія жывуць на гэтай выспе. Дазволь скончыць справу твайго бацькі. Where am I? О, мы зноў дзіцё. Jill. Can you hear me? Father? Poor boy. You failed your father and now your soul is lost. I tried to teach the child all I know, but he acts more like a poet than a samurai. Jill, you're in danger. Keep going. I'm coming, Father! Kazumasa doubted you, and you proved him right. What kind of samurai watches his father die? After my father was killed, he sailed home with his body. I wished I had drowned. Soft. Clumsy. He dies in battle. Future of our clan is in danger. Your father never wanted you on Iki. Everything you do tarnishes the Sakai name. That's a lie! Jin! Hurry! I'm coming, Father! Калі коротко, яна просто забівае нашу упэўненасць у сабе. Tricked us! Destroyer! Father! Яна кажа заўсёды, што мы ні аб чым нічога не можам. We're almost there! You let your father die. No! May your death benefit all beings. Father. You all right? The eagle. She's close. We better go. I know someplace safe. О, галюни пройшли хіба що. You weren't looking so good. I let you rest. Ти не виглядав добре. Я тобі дав відпочити. Answer me. Хто ти відповідай? You're used to talking that way to people on Tsushima, but not here, samurai. О, добре. Добре початок. Don't even know if you're Не real. розмовляй со мною так, каже Ян. Draw your blade. Я тобі не боюсь. Find out how real I am. If you're from Iki, you know who won the Battle of Cloud Forest.
Калі ты Reigned 2 ведаеш, што weeks перамог. straight before that battle. Flash flood killed samurai and islanders alike. We all lost. My turn to ask questions. What's a samurai doing on Iki Island? Што ты забыўся, самурай, на Eagle гэтым, sent a на scouting гэтай party to выспе? Tsushima. When I saw what they did to our people, I knew I had to stop them. So you saw the effects of her poison. More than that, she made me drink it. And you can still hold a conversation? First time I've seen that. How long does it take to wear off? As far as I know, it doesn't. I won't let that stop me. How long have the Mongols been here? Few weeks. Wiped out most of the raiders. My crew are the last holdouts. I can help you fight back and drive the eagle from Iki. A samurai. Helping raiders. Anything to stop the eagle. What's your name? Jin, from Yarikawa. Джин Ярикова. Let me think about your offer. Jin from a Yarikawa. You're not А slipping не away что, что у that тебя easily. броня з I need to Сакаи? find more survivors, and you need to get your head on straight. Catch up to me at a farmhouse on the western coast, and we'll talk more. If the eagle's poison doesn't break you first. It won't. Карацей, карацей. А мне спадабалася гэтае выйсце, ведаеце? Так, яно было звычайным, але ўсё ж таки якасным. Гэта добра. Гісторыя закручваецца вельмі добра. And meet Tenzo. Ворагі ў мінулым стануць мне паплечнікам, і мы разам пераможам гэтых арліцаў і гэтак далей. Ну як іх назваць, слухайце, гэта племя арлоў, хіба што так. На гэтым хіба што на сёння ўсё. Наступную частку я здыму ўжо на наступным тыдні, і я ўсё ж таки думаю, што выратаем гэтую выспу. Джин, устань. I can't let the Eagle tribe destroy this island. Гэта зразумела. Я хачу гэтага самага. А таму, даражэнькія мои, калі вам спадабалася, абавязкова пастаўце падабайку нашаму відэо. Подпишитесь на канал, калі вы яшчэ не падпісаны, заставце каментар, калі вам ёсць што сказаць і дадаць. Магчыма, вы ведаеце, што на гэтай выспе Ікі можна зрабіць яшчэ дадатковае, каб нам падвысіць свой узровень. І, карацей, нейкую якасную і карысную інфармацыю падзяліцеся, калі ласка. А на сённяшні дзень я жадаю, каб у вас склаўся гэты дзень як мага лепш, каб вы зрабілі нешта добрае, як найменей адпачлі. Дзякую яшчэ раз і пакуль.